хутчэй бы адпачынак. Паеду ў Індыю або Таіланд. Толькі я не разумею, навошта марыць пра экзатычныя краіны. Калі летом і Беларусі гэта хораша. Не марнуйце час, адпраўляйцеся ў плаванне разам з намі. За гэтае лето мы паспелі аб'ездзіць амаль усю Беларусь і паказаць вам самае цікавае месца для адпачынку. Але Браслаўшчына аказалася настолькі захапляльнаю, што я вырашыла прысвяціць гэтаму куточку Віцебскай вобласці яшчэ адно выданне. Паехалі! Едзем у Браслаў праз гарады Маладзечна і Паставы. Сярод загадкавых краявідаў браслаўскай прыроды жывуць незвычайныя людзі, такія, як героі нашага сюжэту. Прывітанне, Аліна, прывітанне. С приездом, Катя. Дякую, вялікі. Рада вітаць вас сёння і заўжды. З'явіліся да нас жаданыя, імпэтныя, прыгожыя, чулыя, спраўныя госці. Мы заўсёды рады падзяліцца тым, што ёсць на Браслаўшчыне, з тымі, хто не лянівы, хто імклівы, дапытлівы. Катя, а зараз я покажу вам хатку. Адкрыю вам сакрэт. З гэтай сям'ёй я пазнаёмілася яшчэ на пачатку лета і адмыслова вырашыла прыехаць да іх зноў, каб зняць на камеру ўсе цуды, якія тут адбываюцца. Ой, як хораша тут. Пачнем з Аліны, дзяўчынкі-феномену. Яна ходзіць у школу і чытае кніжкі, як звычайныя дзеці. Але сапраўдна Алініна стахія – гэта лес. Захапленне прыродою ёй перадалі бацькі. Егерскіх сем'яў, іх у параўнанні з сем'яў проста жывёлаводаў, іх значна меней. І шмат дзеяў, якія даводзяцца тым жа егерям альбо тым жа даглядчыкам дзікіх жывёл, хто працуе на дзікай прыродзе, шмат неардынарных дзеяў. Безумоўна, гэта сказваецца на дзецях. Асабліва, калі дзеці з'яўляюцца ў той час, калі ты інтэнсіўна працуеш на лоне прыроды. Будь са звяр'ём, ці проста з лесам, ці проста в вандроўках. Толькі ўявіце сабе, героі нашага сюжэту абрахманілі ваўкоў. Каб паглядзець на прылашаных драпежнікаў, трэба дабрацца да вёскі Зачарэўя. Вы гатовыя? Два гады таму гэтых ваўкоў Алег са сваімі сябрамі паляўнічымі знайшоў у лесе, а выхаваў іх сабака Сільва. Нягледзячы на ўсю ласку, якую ім далі людзі, ваўкі не страцілі драпежных навыкаў.
Бачиш, у нормальний осяродок потрапив. Ага. Мишкує, якби ён это. Во, зловив, гляньте, бачите? Цуд, мишу зловив. Це значить, у його настільки він моцний, від природи моцний генотип, і ми його не здольні сапсувати. Галоўна, чым яны адрозніваюцца, што калі яны убачаць чалавека, яны не будуць так шпарка уцякаць. Гэтыя ваўкі прызвычаіліся да чалавека і могуць з ім кантактаваць, як, ну, скажем, простыя хатнія сабакі. У вачах адсутнічае такая хітрынка воўчая, а такая больш просты погляд. Калі бачыш, як дзяўчынка гуляе з гэтымі жывёлінамі, не верыш. Няўжо гэта насамрэч ваўкі? Положи гулям. Вот. Гэта абсолютно. Рослины вот таким вот. Каб узяць інтэрв'ю у Валіны, мне прыйшлося залезці на дрэва. Мы были дома, потом татка приехал, привез волков. А потом мы придумали им место, посадили возле леса. Такую клетку садили и сюда привезли. Тут уже был готов вольер, посадили. Пасля хуткага адказу дзяўчынка зноў пабегла да любімых звяроў. Алег і ваўкі выдатна разумеюць адно аднаго. Калі гадаванцы ўцякаюць далёка, Алег пачынае размаўляць з імі на іхнай мове. Ловіць ваўкоў на вабу. Цікава, што для герояў сюжэту ваўкі гэта не першыя прыручныя драпежнікі. Да іх сям'я гадавала мядзведзя. Вы можаце самі наведаць касалапага. Жыве ён у вальеры для дзікіх жывёлаў за 7 кіламетраў ад Браслава. Алег дасведчаны паляўнічы, але з гадамі стрэльбу яму замяніла відэакамера. Сярод нашага кола паляўнічых знаходзіцца шмат хлопцаў пераважна, якія палююць, скажем так, на дзічыну з фотоапаратам альбо з відэакамерай. Калі будзе развівацца турызм не толькі паляўнічы, чыста паляўнічы, а калі будзе з элементамі фота, відэо здымак, это будзе, як бы сказаць, магчыма, самае рацыянальнае, самае правільнае выкарыстанне багацця прыродных нашых ресурсаў. Гаспадар паказаў мне некалькі унікальных кадраў. Вось птушкі, якіх нават арнітолагі не бачылі. Першая качка альбінос. Другая птушка міжняк, помесь пеўня цецярука і куркі глушца. Зненацку раптам у 4 гадзіны, там, можа, 15 хвілінаў раніцы на цецяруковым таку з'яўляецца воўк. А такую чараду журавоў вы калі-небудзь бачылі? Тыя з'явы, тыя моманты, якія мне падаравала прырода убачыць, гэта толькі з дапамогай Бога. Прабачце за нясціпласць. Дзякуючы аматарам дзікай прыроды, у нас, звычайных турыстаў, з'явіліся неверагодныя эмоцыі ды фота на памяць. Паводле шматлікіх рэйтынгаў, менавіта Браслаўшчына лічыцца самым папулярным турыстычным месцам у краіне. У любое надвор'е тут можна добра адпачыць. А аматары кайтынгу адмыслова едуць на азёры ў шторм. Але цікава, што захаваліся яшчэ ў Браслаўскім раёне базы адпачынку, пра якія мала хто ведае. Дарэчы, з дапамогаю інтэрнэту я ўжо не толькі знайшла одно такое месца, але і паспела замовіць экскурсію на яхце. Едзем у Краснагорку. Ад Браслава да Краснагоркі зусім недалёка. Даехалі за паўгадзіны. Зараз я пазнаёмлю вас з Ірынаю, гаспадыняю тутэйшай базы адпачынку.
Вы казали, что можно будет на яхте покататься. Конечно, наша яхта отдыхающих пользуется спросом. Здесь такие просторы водные, такая красота. Знакомьтесь, это наш Ага. яхтсмен Добрый день. Юрий. Катерина, ведуча програми полювання на дівоси. Вельми Вельми приємно. приємно. Як тільки ми погрузилися на судно, яхтсмен Юрій почав розповідати дивосні історії. Здесь прогноз практически всегда в лучшую сторону искажается. Допустим, обещают там дожди, там обещают там ухудшение погоды, а здесь как-то вот все обходит. То есть я считаю, что вот Браславщина, вот эта вот зона, это аномальная какая-то зона. Гэтыя высновы можам пацвердзіць і мы. Акрамя няспынных дажджоў і навальніц прагноз надвор'я нам нічога не абяцаў. Але як бачыце, ападкі нас абмінулі. Я всегда, когда выхожу в одиночку, ну вот на яхте рулю, то прошу отдыхающих мне немножко помогать. То есть я прошу порулить. А можна мені поспробувати? Вот попробуйте, держите вот здесь. Так, Вот попробуйте к себе. К себе. Вот, пошла влево. От себя. пішла вправо. Пошла Оп, вправо. нос Вот, бачимо все. ще. Ровно. Оп. Вот ровно, это значит Ровно. вот где-то по осевой линии. Каб толькі на рыбакоў не наехаць. Ой, як добра. Пару кнопок можно прихватить. А зараз пад кіраўніцтвам Юрыя я буду рабіць паварот оверштат. Готовы? Готовы! Пошли к повороту. Поворот оверштаг. Руль от себя. Резко. Резко. Так, держим. Держим руль. Держим руль. Такси пошел. Так, круто, круто, круто. Так, мы что-нибудь. Так, пошел, пошел, пошел поворот. Я на многих озерах бывал, ну, бывал и на большой воде. Вот что здесь радует, это вот сочетание такой вот природы спокойной, белорусской. Сидишь где-нибудь в тростничке или с удочкой, или вот на яхте потихонечку баражируешь, и ты просто оттаиваешь от этой цивилизации. Вось бачыце, якія прыгожыя краявіды вы можаце назіраць у Беларусі. Нібыта сама прырода заклікае нас паляваць на дзівосы і адпачываць. Пакуль мы вандравалі па возеры, Ірына гатавала шыкоўны абед. У меню каўбаскі з дранікамі ды грыбамі. Чтобы люди не скучали, у нас, значит, ввели такое вот прекрасное здание, чтобы люди на отдыхе не бегали по магазинам с этими баулами и не думали, где достать что-то. Приехали и спокойно проводили свой отдых здесь. Цікава, як гэта яшчэ турысты не паспелі аблюбаваць такое месца. Тут можна замовіць розныя віды водных экскурсіяў, а таксама паездзіць на кані. А мне захацелася другой забавы, каб Ірына пакатала на квадрацыкле. Мяне заўсёды цікавіла саломапляценне, але нагода зняць пра гэты сюжэт усё ніяк не з'яўлялася. І вось, нечакана, у самым цэнтры Браслава я знайшла музей традыцыйнай культуры. Тут захоўваецца каля 500 відаў вырабаў саломы. Пойдзем глядзець. У музеі цэлае царства вырабаў саломы. Каго тут толькі не ўбачыш. Аказалася, што ўсе гэтыя дзіўныя кампазіцыі належаць аднаму майстру. Черкас Михайло Болеславович зусім унікальны майстар, які працуе з саломкай, але працуе не на аснове традыцыі, а на аснове сваіх уласных такіх, скажем, выдумак. Я ведаю дакладна, што ў Беларусі другога такога майстра няма.
Адной з асаблівасцей у творчасці гэтага майстра з'яўляецца тое, што ён выкарыстоўвае вялікую колькасць жытніх каласоў. Ён жытнія калосы выкарыстоўвае ў якасці вось такого знешняга пакрова на даху, можна сказаць. З жытніх калосяў ён робіць поўсць, напрыклад, у зуброў ці у аленяў. Увогуле выкарыстоўвае ў сваіх вырабах. Директорка музею Элла рассказала мне, где можно познакомиться с таленовитым майстром. Едем у вёску Слободка, что за 15 километров от Браслова. А вось і майстар. Я вельмі здзівілася, калі даведалася, што спадар Міхаіл пачаў плесці з саломкі толькі на пенсіі. Бо ягоныя аўтарскія працы ўжо паспелі апынуцца ў Польшчы, Францыі, Норвегіі, Італіі і нават США. Вот тут хатка на курьих ножках, без окон, без дверей. Тоже вот все это. Но у нас секрет тут, раз тут у дверях секрет, а тут в ступке секрет. Ступку повернул, открывается вот тоже, как шкатулка. Все это надо отметить, что сделано у меня по-мужски прочно. Не то, что, как говорится, зарабил на соплях, красиво, но купил, и человек, так сказать, то дети поломают, то что мне прочное дело. Я хотел, значит, своими вырабами показать, что я автор этих работ. І гэта ў майстра сапраўды ўдалося. У руках ягоныя працы нібыта ажываюць. Не то, что мне там хочется заработать гроши там, вот, или что-нибудь. Дело не в этом, дело не в грошах. Охота заработать вот такого, чего еще у других нет мастеров. Спадар Міхаіл усё жыццё працаваў выкладчыкам. Нават быў найлепшым настаўнікам Беларусі. Я вырашыла не упускать свайго шансу. Вы говорите, что хотите научиться. Хочу научиться. Ну, як тут начать? Я ее загинаю под низ и наверх на следующую, на самокрайнюю. Раз. Ну, Все. Справа гэтая захапляльная. Руки майстра выдаюць за 1 гадзіну аж 2 метры зубчаткі. Мне яшчэ вучыцца да вучыцца. Солома – это золото. Вот. Красота соломы. Сама фактура – это такая золотистая. Дякую вам вялікі. Ну, дякую вам, вялікі. дякую. Здоров'я вам вяліке. Гэтае выданне хутка скончыцца, а разам з ім і другі сезон палявання на дзівосы. Я накіроўваюся на пошукі новых цудаў і цікавостак, каб наступным летам здзівіць вас зноў.